Вітаю, шановне господарство. У ефірі короткий випуск новинок. У студії для вас працює Анастасія Русєцька. Запрошаю. Європейські дипломати відмовилися їхати на зустрічу з українськими дітьми, яких привезли у Білорусь з часово окупованих Росією територій України. Про це говориться у заяві представництва Єврозв'язу у Білорусі. Єврозв'яз і його держави-члени неодноразово виказували глибоку занепокоєність обставинами, при яких українських дітей привозять у Білорусь. У цьому контексті ми шкодуємо, що посольство України, яке з'являється найбільш зацікавленим боком, бо справа дотичить громадян України, не було запрошено ні на брифінг у гэтым пытанні, ні ў паездку ў Наваполацк. Паездку ў Наваполацк да ўкраінскіх дзяцей ладзіць Міністэрства замежных справаў Беларусі. Нагадаю, беларускія дэмакратычныя сілы для міжнароднага крымінальнага суда збіраюць доказы датычнасці прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі да незаконнага вывазу ўкраінскіх дзяцей. На Магілёўшчыне школьнікаў пачалі вазіць на экскурсіі па мясцінах, звязаных з жыццём Лукашэнкі. Турыстычны марафон пад назовам «Дарогай першага» прыдумалі ў Беларускай сельскагаспадарчай акадэміі ў Горках. Дзецям прапануюць наведаць Магілёў, Шклоў, Александрыю і Горкі. Адною з мэтаў экскурсіі арганізатары называюць выхаванне пачуцця патрыятызму і гонару за краіну. Першымі ўдзел у абласным марафоне ўзялі навучэнцы магілёўскіх школаў нумар 19 і 25. Калі ідэалагічную навінку палічаць удалаю, дзяцей гэтым маршрутам павязуць і з іншых рэгіёнаў. З траўня 2020 года палітвязнямі ў Беларусі прызнаныя амаль 2700 асобаў. Такія дадзеныя прыводзіць праваабарончы цэнтр «Вясна». Тым часам платформа «Палітзэк.мі» прапаноўвае новы спосаб сувязі з палізняволенымі і іхнымі блізкімі. Паведамленне, пажаданне ці ліст можна напісаць на старонках палітычных вязняў на сайце ініцыятывы. Каб пакінуць паведамленне, трэба зайсці на старонку палітвязня на сайце palitzek.me, прагартаць да часткі гісторыя, напісаць і націснуць на кнопку «Апублікаваць». Усе паведамленні захоўваюцца, і іх можна будзе перадаць палітзняволеным нават пасля вызвалення. А пакуль людзі ў зняволення, мы па магчымасці перададзім паведамленні іх блізкім. Такім чынам можна значна павялічыць свае шанцы на тое, што ваша пасланне дойдзе да палітзняволеных і радасца праз блізкіх. Паведамленне можна напісаць не публічна, для гэтага неабходна зрабіць пазнаку «не для сцяны», і мадэратар па магчымасці перадаць пасланне блізкім, але не будзе яго публікаваць. Махляры прыдумалі новы спосаб падману. Яны пераконваюць беларусаў, што наяўнымі нельга захоўваць вялікія сумы. Пра гэта паведамляе прэсавая служба Міністэрства ўнутраных справаў. Гэтак гарадзенцы днямі патэлефанавалі невядомыя, якія назваліся работнікамі банку. Яны пацікавіліся, якая сума грошай у жанчыны на руках. Пачуўшы адказ 1000 рублёў, махляры сталі пераконваць жанчыну, што яна парушае закон. Нібыта гатоўкаю можна трымаць не больш за 500 рублёў. Тады гарадзенка пайшла ў банк, каб перавесці грошы на ўказаны рахунак. Пасля размовы з банкаўскім работнікам жанчына зразумела, што ёй званілі зламыснікі. Адзначыў, у Беларусі абмежаванняў на захоўванне наяўных грошай няма. Брусель у снежні можа абвесціць пачатак перамоваў пра далучэнне Украіны да еўрапейскага звязу. Пра гэта піша палітыка са спасылкаю на свае крыніцы. Паводле выдання, абвяшчэнне будзе зробленае, нягледзячы на працяг вайны Расіі супраць Украіны. Тым часам старшыня Еўрапейскай рады ў інтэрв'ю Der Spiegel заявіў, што Украіна можа стацца чальцом Еўразвязу да 2030 года. Пры гэтым Шарль Мішэль падкрэсліў, такі сцэнар мажлівы, цытата, калі абодва бакі выканаюць хатнія заданні. Украіна ды іншыя кандыдаты на ўступленне мусяць зрэалізаваць рэформы, перамагчы карупцыю і выканаць прававыя перадумовы. Еўразвяз жа, у сваю чаргу, на думку Мішэля, мае паскорыць працэсы прыняцця рашэнняў і дакладна разумець, чаго краіны-удзельніцы хочуць дамагчыся разам і на што хочуць траціць грошы. Беларусы ў 2022 годзе набылі ў Польшчы не меней за 1300 кватэраў. Гэта вынікае са звестак польскага міністэрства ўнутраных справаў і кіраўніцтва. Гэтак беларусы занялі трэцяе месца сярод замежных пакупнікоў гэтага тыпу нерухомасці ў Польшчы. На першым месцы грамадзяне Украіны. Яны купілі ў Польшчы 6400 кватэраў. На другім – грамадзяне Нямеччыны, якія набылі крыху болей, чым беларусы – 1400 кватэраў. Усяго летась замежнікі купілі ў гэтай краіне амаль 14,5 тысяч кватэраў. Паводле апытання, беларуская эміграцыя ў Польшчы, праведзенага цэнтрам дыялогу імя Юліша Мірашэўскага, каля паловы беларусаў, якія жывуць у Польшчы, не хочуць вяртацца ў Беларусь. 45% плануюць застацца ў краіне сусед. Назаўжды.
Жыхарка Чикаго Дороти Гофнер у свае 104 гады скокнула з парашутам. Неўзабаве яна можа ўбачыць сваё імя ў кнізе рэкордаў Гіннеса як найстарэйшай парашутысткі ў свеце. Папярэдні падобны рэкорд належаў 103-гадовай жыхарцы Швецыі. Новая рэкардсменка Дороці Гофнера павяла, што наступным летам хацела б палётаць на паветраным шары. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і «Студыі» на тэлеканале «Белсат».